У лесе лесавік, у пушчы пушчавік. Гэта такі велікан, который вышэйшы за самае высокае дрэва ў пушчы і ўвесь зарослы мохам, нават на твары, на шчаках, на ілбе, і там толькі вочы блішчаць. Пушчавік вельмі злы на людзей, бо яму давялося сысці ў самыя-самыя глухія пушчы. Таму, калі людзі прыходзяць у яго глухую пушчу, пушчавік іх не шкадуе і лічыць сваёй задачаю знішчыць такога чалавека. Калі ж хто зайшоў у пушчу, то пушчавік лічыў сваёй неабходнай справай такую істоту знішчыць. Нікога не шкадаваў, ні мужчын, ні жанчын, ні старых, ні малых, а нават і хатнюю жывёлу. А калі ўжо справа была зроблена і пушчавік сваю ахвяру знішчыў, то ён не рагатаў, як лесавік, а проста спакойна сыходзіў з гэтага месца, лічачы, што справа ўжо зроблена. Як жа ўратавацца, калі такі сустрэўся пушчавік вам у лесе? Трэба скарыстацца тым, што ён непаваротлівы і кепска бачыць. Трэба рэзка паварочвацца ў розныя бакі, бегчы хутчэй і як мага хутчэй пакінуць пушчу, бо за яе межы пушчавік выйсці не можа.